Ужо вясна сабрала іх на службу. Хоць на дварэ сцюдзёна раніцой, яны пяюць, малітву твораць птушкі. Яны трымаюць гарманічны строй. Як лёгка ім даецца справа гэта, а можа, толькі так здаецца нам. І музыкай атуленай сагрэта ляціць душа навокал дзіўны храм. З галінкі на галінку спрытна ўвішна запырхалі руплівіцы мае. На іх руку складае уся вышні, благаславенне кожнай падае. І ладзіцца, і спорыцца іх праца, іскрыцца дар, і сплачваецца дух. Да прыгажосці люба дакранацца, у вышыні нябёс яе выток. Яны дапамагаюць мне ісці, падказваюць дарогу гучным спевам. Ёсць дабрыня на свеце, у жыцці. У сэрцы ёсць любоў, надзея, вера. Усё жывое, птушка, чалавек, патрэбу мае ў таінстве вялікім. Усё імкнецца да святла наверх, каб з ім злучыцца і гучыць малітва. А на зямлі шумлівай мітусня, поток падзей і клопата будзённых. Ды птушак спеў мне на пачатку дня падорыць плён і лад, настрой цудоўны.